Ілья Коншын, прадстаўнік Гродзенскага універсітэта імя Янкі Купалы, цікавіцца праграмаваннем яшчэ са школьных алімпіяд. Мае ўласныя адукацыйныя стартапы, а таксама вопыт удзелу ў рэспубліканскіх спаборніцтвах па штучным інтэлекце. У меня есть достаточно много проектов. Например, мы делаем сейчас сайт «Мем на английский». Это типа как TikTok, только для обучения английскому языку по мемам. Я смотрел задания предыдущего года. Мне они понравились, надеюсь, что в этом году будет также интересно. Сумеснымі намаганнямі камандам трэба вырашыць практычныя задачы: ад навучання мадэлі беспілотнага транспарту праходжанню трасы да аўтавызначэння дыягназаў па здымках ЭКГ. Ёсць пытанні і па кібербяспецы, трэба ўзламаць абаронены дадатак. Усяго на выкананне заданняў адводзіцца 8 гадзін. Стараюсь везде участвовать, потому что мне это нравится, мне это приносит какую-то энергию, какие-то силы двигаться дальше, плюс я развиваюсь. Мои сильные стороны – это машинное обучение, Python, плюс я еще люблю работать с данными. Задачи очень интересные, они не похожи на задачи формата ICPC абсолютно. То есть это не спортивное программирование, это в большей части программирование, которое рассчитано на, так сказать, на работу в компании какой-либо. Участие в IT-челлендже – это хороший способ прокачать свои навыки в программировании. Рэспубліканская спартакіяда – кульмінацыя вялікага айці-тыдня. Яго пляцоўкі аб'ядналі навуку, бізнес-колы і скіловых маладых людзей. Гомель гэтае інтэлектуальнае спаборніцтва прымае ўпершыню. Рэспубліканская алімпіяда па інфармацыйных тэхналогіях за 3 гады стала значнай платформай для пошуку новых талентаў. Менавіта тут фарміруецца прафесійная суполка будучых айці-экспертаў. Асноўныя мэты алімпіяды – стымуляванне лічбавай галіны і падрыхтоўка высокакваліфікаваных кадраў. Сярод суарганізатараў айчынная айці-кампанія і Міністэрства адукацыі. Развитие одаренной талантливой молодежи, студенческой молодежи является одной из приоритетных задач системы образования. И, безусловно, сегодня проведение Третьей республиканской IT-олимпиады для учреждений высшего образования является одним из этапов именно поиска таких ребят. Очень важно то, что сегодня в качестве организаторов привлечены максимально широкое количество и ведомств, и промышленных предприятий, бизнеса. Это говорит о том, что сегодня образование находится в тесной связке с реальным сектором экономики, и те ребята, которые принимают участие в Олимпиаде, они смогут не только попробовать свои силы в области IT, но и, я уверен, найти своего будущего работодателя. Усяго алімпіяда разлічана на 2 дні. На заўтра запланаваны разбор рашэнняў, падвядзенне вынікаў і цырымонія ўзнагароджання пераможцаў. Таксама пройдуць майстар-класы па айці і прамоўніцкім майстэрстве.